Сёння мы ў адным з менскіх офісных будынкаў і на прыкладзе вось звычайнага працоўнага дня пакажам, як можна засцерагчыся ад любога віруснага захворвання, перадачы віруса падчас любой эпідэміі. Дзверы. Фактычна самае бруднае месца гэта ў нас ручка. Калі ў вас няма пальчатак, але ў вас ёсць якія-небудзь там сурвэткі, вы робіце гэта. Бачыце, вы робіце гэта так, каб пазбегнуць кантакту. Наступнае, што трэба зрабіць абавязкова, гэта выкінуць сурветку, не класці ў кішэню, не несці з сабой, бо ўсё, што вы сабралі з ручкі, мусіць быць у смецці. Наступнае, з чым вы сутыкнецесь, ліфт. Для тых, хто хоча пазбегчы максімальнага кантакту, мая прапанова. Бярэце, націскаеце, выклікаеце ліфт, але пытанне зноў тое ж самае. Вам трэба кудысьці гэта выкінуць. Ну, пакуль нясеце да бліжэйшай сметніцы. Парада па ліфту. Калі гэта офіснае памяшканне ці жылы дом, неважна, не заходзьце туды трэцім, чацвёртым, пятым, восьмым. Чым больш людзей, тым горш эпідэмічная абстаноўка. Пачакайце, прыедзьце наступным ліфтам адзін. Калі ў вас дзверы такія, якія не патрабуюць таго, каб вы браліся менавіта за ручку, і вы можаце яе проста толкнуўшы адчыніць, ну, рабіце гэта, па-першае, тыльнай стараной сваёй рукі, па-другое, не ў самым звычайных для ўсіх людзей месцах. На гэты час лепей не вітацца за руку, бо мы не ведаем, хто з нас яшчэ там хворы, хто не. Пытанне, як вітацца, не медычнае. Дастаткова зараз прыдумана сродкаў так ці так. Але сэнс у тым, каб мы не перадавалі адзін адному тое, што ёсць у нас на далонях. Стандартнае працоўнае наша месца. Самыя небяспечныя эпідэміялагічна прадметы, гэта тое, да чаго чалавек часта дакранаецца рукамі, прычым і сам, і хтось яшчэ. Гэта клавіатура, мышка, тэлефон, таксама клавіатура тэлефона. Бо самае часта, што там, падышоў ваш калега, кашлянуў сабе ў далонь і паказаў вам нешта на экране, так? Усё гэта асідае ці на клавіатуры, на мышцы, на ўсім, да чаго дакранаюцца людзі. Таму, калі вы хочаце засцерагчыся, вы можаце апрацаваць вось гэтыя небяспечныя эпідэміялагічныя прадметы любым з спіртаўтрымальных такіх антысептыкаў. Фактычна, ёсць і ўжо гатовыя такія сурвэткі, але мы можам браць любую такую сурвэтку, якую мы можам змачыць гэтым антысептыкам. І там, на пачатку працы, прыйшоўшы, вы спакойна гэта ўсё, але так старанна апрацоўваеце. Ну, хачу сказаць, што нават калі няма ніякіх эпідэміяў, клавіатура, мышка, тэлефон, мабільны тэлефон, гэта і ёсць самыя брудныя ў офісе месцы. І зноў жа гэта ўсё мы мусім выкінуць у смецці. Калі вы падыходзіце да любых дзвярэй, няма ў вас з сабой ні паперкі, ні хустачкі, нічым абраніцца, гэта не страшна, вы спакойна берэцеся, адчынаеце дзверы, заходзіце. Калі трэба,
робите свои справы, коли вы просто пришли так само с улицы, вы просто мыете руки. Механічнае змыванне вірусаў – это першы крок на таго, каб засцерагчыся. Мыць рукі трэба таксама пэўны вызначаны час. Гэта трэба мінімум 30 секунд ці лепей там хвіліну. Так, мыць рукі трэба так, каб вы апрацавалі ўсе магчымыя месцы. Зараз мы праводзім пэўную такую медычную працэдуру. Вядома, што так не абавязкова, але, напрыклад, медыкі так апрацоўваюць свае рукі прыблізна вось такім наборам рухаў. Лічыцца, што пасля гэтага ў вас усе часткі скуры паміж пальцам, з далонь, звонку, вялікія пальцы, ўсё апрацавана, вы так працоўваеце, мыеце рукі, змываеце таксама у ўсіх месцах. Ну і калі гэта месца грамадскае, канешна, лепей, ўжо вы памылі рукі, зачыняць якой-небудзь паперкай, сурвэткай. Ну, зноў жа, калі што, то зачыняйце ваду хаця б тыльным бокам. Так, пасля мыцця насуха трэба выцерці рукі, таму што на ўсіх вільготных паверхнях усе вірусы захоўваюцца значна дольш. Ну, грамадскі транспарт найбольш небяспечнае месца, таму пажадана не ездзіць у гадзіну пік. І калі вы зайшлі, то глядзіце. Найбольш ёсць месцы, за якія бярэцца большасць людзей. Да? Тут працуе тое ж самае. Калі вы хочаце засцерагчыся, то не пасаромецесь, вазьміцесь так. Бо вось гэтая частка парэнчаў, гэта тое, за што бяруцца большасць людзей сярэдняга росту. Калі вы можаце сесці, то сядзьце, не трымайцеся ні за што. Працуе тое ж самае правіла, што мы трымаемся і выкідаем пасля гэтую сурвэтку, як выходзім адразу ў смецце. Шмат пытанняў таксама пра крамы, пра тое, што рабіць, напрыклад, з садавінай гародзіны, якую ўсе людзі бяруць проста рукамі. Па-першае, тое, што вы можаце дома памыць і тэрмічна апрацаваць, не нясе ніякай шкоды. Калі вы хацеце самі засцерагчыся, ну, самае простае, узялі два пакетікі адным. Калі няма адмысловых пальчатак, ну, зараз шмат у якіх крамах ёсць, так, ну, адным пакетікам набралі ў другі. Мне так не надта гэта прыгожа атрымліваецца, напрыклад, да? Всё, гэты взялі і выкінулі ў сметніцу, калі знойдзеце. Адзінае, што не бярыце тое, што не запакавана і што пасля нельга памыць або апрацаваць тэрмічна. Калі там набажэнства, шмат людзей, вы не ведаеце, хто з іх хворы ці здаровы, з вамі побач хтосьці кашляе, з медычнай кропкі гледжання, гэта эпідэмічна небяспечна. І рызыка захварэць у вас вышэй, чым калі вы ходзіце проста па вуліцы, гуляючы нават у таму самы моцны мароз. Цалаванне абразоў выглядае найбольш небяспечным, таму што гэта менавіта кантакт слізістай, там, дзе выдзяляецца вірус, калі нехта перад вамі, нават не толькі вот толькі-толькі перад вамі, а за нейкі пэўны час, паўгадзіны таму, цалаваў гэтае месца, і вы туды прыкладаецеся, то тады, в прынцыпе, вы можаце забыцца пра ўсе мае папярэднія саветы, вы можаце кранаць любыя ручкі, можаце цалаваць ліфт, ну, всё, што заўгодна. Калі сыходзіць з таго, што гэта респіраторныя вірусы, то, в прынцыпе, трэнажорная зала, калі там
належный контроль, нема людей с проявами хворобов, нема людей, у яких есть там температура, то в принципе это место может быть и небезпечным, але треба так само уличивать, что люди там працуют, люди там физично, люди дыхают, может пересохнуть у горла и просто так кашлянуть, так что тут обирать вам. Любое место, где находится шмат людей, где яны находятся протяглый час, вы не ведаете, накольки там меняется поведра, какая добрая там вентиляция, и оно робится больше небеспечным. Бассейны, с одного боку, там, где вода вильгать, там все живе вирусов нашмат лепей, с іншого боку, бассейны, яны опрацовываются, хлорируются, там озонируются, и сам бассейн может быть не таки небеспечный. Все места вот агульного корыстания, душевые, распранальни, вот там, саправды, там рызыка повышается, тому что там на усіх гэтых ручках, на усіх вільготных поверхнях вирус будет жить даўжэй. Сусветная организация аховы здоровья раіць у барацьбе зараз с эпидемией, например, коронавируса, спиртозмещальные антисептики. Речи, на яких написано, вот, например, с антибактериальным эффектом, не працуют. По-перше, вирусы — это не бактерии. То, что знищает бактерии, может не знищать вирусы. Это по-перше. По-другое, это звычайные косметичные такие сродки, такие-такие, с большего яны для гигиены. Для гигиены подходит все, что за угодно. Гэтак же и, например, антибактериальный вот такие гель для рук, який вы можете набыть на кассе в большинстве гипермаркетов. Я поглядел, что не знайшоў тут утрымання спирту, який адсотак, тому на 100% вам рекомендовать, что гэтым вы застережетеся, так само не могу. Треба ведать, что там больше за 70% утрымання спирту. Вядома, то, что вы можете набыть у аптеці або в медтехніцы, адмысловые растворы, якія называются антисептики, и там вытриманы все пропорции, якія мусяць быть по ГОСТах, и гэтак же сама, вот, например, это новые гэтыя сурветки. Ими вы можете не с гигиеничной, а менавіта с мэтай застерагчыся от вируса, апрапцоўваць руки. Маска, якая стала зараз самым таким ходовым так, товаром. Адзінае, чаго можа застерагчы маска, гэта калі чалавек ўжо хворы, каб ён не заразіў іншых, каб ён, апрануўшы маску, стрымліваў тое, што ў яго выдзяляецца, весь гэты аэразоль, які ўтрымлівае вірусы, пад маскай. Так што, калі вы дзесьці працуеце, як мы сёння былі, напрыклад, у офісе, у вас ёсць некіх 100 масак, то лепей аддаць яе таму, хто прыйшоў да вас па справах, прыйшоў сядзіць, вы не ведаеце, хворы ён ці здаровы, аддайце гэта яму, ён апране маску, паразмаўляе з вамі, здыме адразу яе, выкіне ў смецце, і гэтым вы засцеражэце сябе ад таго, каб да вас не патрапіў вірус. Хадзіць самому, ну, не больш за 20 хвілін, і калі вы сапраўды трапляеце ў нейкае месца, дзе ёсць людзі, якіх вы не ведаеце, дзе іх шмат, і вы вельмі шчыльна з імі кантактуеце. Апранулі маску, праехалі некалькі прыпынкаў у грамадскім транспарце, знялі яе, выкінулі. Ці зайшлі кудысьці, не ведаю, пастаялі ў чарзе, таксама можаце апрануць маску, пастаяць, выкінуць пасля яе. Но при гэтым все равно это не 100%. Вы можете стоять у масцы, хтосьці кашляне, и вы все равно можете займець частки этого вируса.